Сябры, сёння будзе песня, без якой дакладна мы не абыдземся ў межах нашай праграмы, таму што гэтая песня, яна ўжо стала проста часткай кожнага з нас. Яна дала назву культавым беларускім рэстарацыям у Менску, яна дала назву культавым фестывалям беларускай музыкі. Гэта песня «Грай». Шукай, у снах юнацтва свае мары. Сёння зноў будзем паглыблена працаваць з рытмічнымі малюнкамі. Калі вы уважліва слухалі студыйны запіс гурта Ляпіс Трубецкой, вы заўважылі, што там на пярэднім плане такія ударныя, бас-гітара, і ў прынцыпе там поўныя акорды ў куплеце не праслухоўваюцца да прыпева. Яны іграюць фактычна рытмічны риф. Што такое риф увогуле і чым адрозніваецца музыка славянская, якая прэтэндуе на званне рок-музыкі ад музыкі з англасаксонскай традыцыі. У англасаксаў заўсёды ёсць риф. Паўтараецца такі рытмічны малюнак, да? Тут больш такі просты варыянт, але сыграем куплет гэтай песні вось у такім ключі. Без боя акордавага, толькі па пятай, чвёртай, другой струне. Мизинец, як это робят часто такие гитаристы з рок-гуртоў знаных, мы поставим просто на деку. І гэта будзе у нас такі як стабілізатар. Медыятар трымаем вось так, іграем, як я ўжо сказаў, 5, 4, 3 струна. Гэты малюнак проста пакуль што ў межах акорда ля мінор, я папрашу вас адпрацоўваць самастойна, як хатняе заданне. І для того, каб забяспечыць хуткі рост, каб вы маглі літаральна за некалькі дзён сыграць гэту песню з любога ўзроўня, я папрашу вас запісаць відэо з блізкай адлегласці, каб я паглядзеў, як працуе у вас правая рука. Нагадваю, стабілізатар вось тут, мізінец, медыятар вось так, і працуем адзін і той жа рытмічны малюнак па 5, 4, 3 струне. Можна паіграць наўпрост са мной разам з гэтым відэа, таму я крыху яшчэ зацянуў. Працягваем працаваць у такім ключі. Другі акорд у нас мі мінор. Потым фа мажор, але толькі ніжнія струны. Потым рэ мінор, але таксама толькі ніжнія струны. Больш уважліва спынімся на акордавых аплікатурах, якія я тут выкарыстоўваю. Насамрэч, мы не павінны выкарыстоўваць цалкам акорд ля мінор. Нам дастаткова ўзяць вось такую вось аплікатуру. Мы пакажам яшчэ з блізкай адлегласці. Вось такую аплікатуру, таму што мы выкарыстоўваем толькі 5, 4, 3 і часам другую струну. То бок ля мінор у нас гучыць вось так. Гэта ўпершыню мы выкарыстоўваем. Увогуле гэта даволі каштоўная аплікатура. Гэта так званы акорд ля мінор 9. Гэта дзевятка. Мы у наступных занятках, сачыце уважліва, яшчэ будзем патэнцыял этого акорда вскрываць. Другі акорд у нас мі мінор у базавай класічнай камплектацыі. Потым мы возьмем фа мажор, але мы не будзем браць гэты акорд цалкам. Мы возьмем толькі яго нізы. То бок фа, до і зноў жа фа праз актаву. У такой рокерскай камплектацыі. Нам спатрэбіцца для куплета
Толькі вось такая вось камплектацыя фа, гэта ўпершыню мы выкарыстоўваем такі прыём. І потым акорд рэ мінор, але нам не патрэбен ён поўнасцю, таму што мы не выкарыстоўваем першую струну, мы бярем толькі чвёртую, трэцюю, другую струну і таму выкарыстоўваем вось такое гучанне. Яшчэ раз. Недзе ля ракі, што не мае броду, шэрыя быкі, танчаць карагоды, ланцугі ўначы, адліваюць златам, воран там крычыць, полку родным братам. Гэта першая частка куплета. Потым яшчэ адзін кавалак праходзіць з гэтымі самымі акордамі. Далей у нас развіццё. До мажор. Працягваем працаваць з вось такім малюнкам. Гэтыя быкі маюць сваю праўду, ім не трэба сонца, сябры ім багата, ім вясны не трэба, ім зімы паболей, каб ты, хлопец, спаў на пячы ў няволі. Разбіраем, што тычна акордаў гэтай часткі куплета. Тут мы уже крыху пашыраем як бы гучанне, пачынаем браць таксама тэрцыі, бярем акорды больш шырокімі аплікатурамі. До мажор, іграем з выкарыстаннем першай струны гэтым разам. Соль мажор, таксама з выкарыстаннем уже і першай струны. Ля мінор уже ў класічнай аплікатуры. І фа мажор без барэ з выкарыстаннем адкрытай мі, таму што гэта таксама дае такі больш багатае гучанне. Яшчэ раз. До мажор. Соль мажор. Ля мінор. Фа мажор. І з тэкстам. Гэтыя быкі маюць сваю праўду, ім не трэба сонца, сябры ім багата, ім вясны не трэба, ім зімы паболей, каб ты, хлопец, спаў на пячы ў няволі. Я думаю асабіста, што Міхалок геніальны, што пра яго там не казалі. Ён, як выпускнік Беларускага дзяржаўнага універсітэта культуры, вельмі добра ведае, што такое архетып. У сваёй творчасці ён заўсёды выкарыстоўвае архетып блазна, шута. Гэта спрацавала на поўную, працуе да гэтага часу, але таксама ён адчувае архетыпы, фолькавыя архетыпы. Калі беларусы былі ў вельмі такім становішчы складаным паміж Польшчай і Расіяй, беларуская культура, мова, яна уся выжывала у многім вакол фальклора. Вось гэты архетып такого хлопца падарожнага, які нібыта адкрывае гэты сусвет кожны дзень, і ён вось нешта грае. Вось грай. І яно як бы ў паветры іскрыць. І Сергей Міхалок, я думаю, па-майстэрску ўзяў это слово, і так, як такі караблік папяровы, такі карабельчык па вясновых ручаях, ён его так запусціў, і гэта спрацавала так вот на поўну. Ва ўсіх гарадах свету вулічнага музыканта беларускага, калі вы сустрэнеце, што ён будзе іграць? Ён будзе іграць тры чарапахі, грай і простыя словы. І пераходзім да прыпева. У прыпеве мы працуем, як і ў другой частцы куплета, шырока ўжо. І тут спынімся больш падрабязна на арытмічным малюнку. Вяртаемся да канцэпцыі, якая называецца рука, стрелка, гадзіннік, шарнір. Калі рука працуе ўвесь час вось так, переменныя ўдары, і вось прыблізна такім чынам мы выконваем другую частку куплета і прыпев. Для таго, каб забяспечыць прагрэс і каб я падправіў тэхніку ваша выкананне, што тычна менавіта рытмічная малюнка, то бок як працуе
правая рука. Я попрошу вас у контексте этой песни стварыць яшчэ одно відэа, менавіта прысвечанае другой частцы куплета і прыпеву, зноў жа зняць яго з блізкай адлегласці, скінуць мне ў прыватныя Facebook, каб я даў зваротную сувязь, што так, што не так, і мы пачалі удасканальвацца і рухацца далей. Итак, припев. Удакладнім аккорды. Аккорды тут докладно такие же, как и у другой части куплета, то бок это до у базовой комплектации, соль, без бары, классичный ля минор, и я выкарыстоўваю фа мажор за открытой першей струной. А теперь с текстом. Грай, шукай, у снах юнацких твои мары грай, гукай, весны зеленой чоплой шары грай, спявай, дружно песни райской воли грай, грай, гони быков, вернется доля. И снова вертаемся у куплет, ставим мизинец у якости стабилизатора и переходим до ритмичного рифа. У вас все атрымаецца, вельмі хутка вы здолееце выконваць гэтую песню каля каляднага каміна альбо дзесьці ўлетку каля сяброўскага вогнішча. Калі што, я заўсёды побач, заўсёды на сувязі, і тыя з вас, хто вельмі хутка дашлюць мне свае відэа, каб я мог падправіць тэхніку, могуць атрымаць каштоўныя бонусы. Напрыклад, я магу один раз онлайн альбо офлайн пазаймацца з вами бесплатна.